Як думаеце, адкуль на гербах слоніма, беразіно ці гальшанаў адзін і той жа знак – страла двойчы перасечаная, як падвойны крыж. А гэта герб роду сапегаў – ліс. І гэтыя і не толькі гарады належалі сапегам. Звычайна, калі кажуць пра магнатаў, узгадваюць радзівілаў, іх багацці ды ўплывы, а дзе дом сапегаў? Апроч льва, бадай, нікога і не ўзгадаем. Несправядліва. Мяне завуць Васіль Калач. Сёння мы гэтую несправядлівасць выправім. Пагаворым пра сапегаў, іх перамогі, сакрэты поспеху, узлёты ды балючыя падзенні. З мяне расповед, з вас лайк і падпіска. Гэта не цяжка. Сапегі – стары праваслаўны рускі, у добрым сэнсе слова, род са Смаленшчыны. Там былі іх першыя маёнткі – Ельня, Гарадзішча, Апакаў. Пасля ўжо моцы і ўплывы пачалі расці, а землеўладанні прасунуліся на захад. Не забывайма, што Смаленшчына – памежны, неспакойны рэгіён, які ўрэшце адышоў Масковіі. Цікава, што ў далейшым рускае паходжанне сапегі не выпячвалі, тым больш перайшоўшы ў каталіцтва. Больш таго, у генеалогіях запісвалі паходжанне Аднарымонта, сына Гедыміна, альбо, напрыклад, ад троцкага кашталяна Сунігайлы. Гэта было нормай у тыя часы, калі сапраўдныя карані губляліся ў тумане, а сваю гісторыю па факце кожны пісаў сам, каб цікавей было. Ужо ад паловы 16-17 стагоддзя сапегі – сапраўдныя гаспадары дзяржавы ў дзяржаве з вёскамі і гарадамі. Бешанковічы, Зэльва, Ляхавічы, Круглая, Бялынічы, Друя, Свіслач. Язык зламаю, пакуль усё пералічу, таму глядзіце на экране, хоць і там не ўсё. З сапегаў выйшла 25 ваяводаў. 4 кашталяны, 3 вялікіх гетманы, 1 польны, 2 канцлеры, 3 падканцлеры, карацей, цвет дзяржаўнай эліты Вялікага княства. Урэшце, чарэйска-ружанскім сапегам, бо была яшчэ коданьская галіна, спатрэбіўся князькі тытул. А князем, вы памятаеце, мог быць толькі нашчадак манархаў. Дык у 1700 годзе імператар Леапольд даў такі тытул – князі свяшчэннай рымскай імперыі. Леапольду гэта таксама было выгодна, каб узмацніць свае ўплывы ў ВКЛ. Была яшчэ адна гісторыя фальсіфікацыі. Маўляў, князькі тытул род атрымаў яшчэ за 150 год да гэтага, але не так важна. Так ці інакш, сапегі – князі. Леў Сапега – самы вядомы прадстаўнік роду. Спецыяліст па маскоўскаму пытанню, які умеў ваяваць і выгодна мірыцца з маскавітамі. Заканадаўца, бо статут у рэдакцыі 1588-га ягоная тытанічная праца. А дзейнічаў гэты статут ажно да першай паловы 19 стагоддзя, нават пад маскалямі. Незалежнік, бо адстойваў інтарэсы Літвы насуперак палякам. Зірніце на статут. Там толькі пагоня, без арла, хоць ужо 20 год, як існуе Рэч Паспалітая. Урэшце, інтэлектуал, аматар Вергілія, Авідыя, Гарацыя. Яго бібліятэка стала асновай сапежанскіх збораў. Але пра іх далей. Ужо у 18-19 стагоддзі той Сапега стаў легендай, а яго жыццё ды нават перапіску выдавалі і вывучалі. Ну добра, але ці толькі леў? Канешне, не. Цалкам незаслужана забыты Павел Ян Сапега, вялікі гетман літоўскі, які на сваім вяку паспеў паваяваць з усімі, проста па ўсіх накірунках. У бітве пад Берасцечкам супраць казакоў Хмельніцкага і татараў. Падчас патопу вызваляў ад шведаў Люблін, удзельнічаў у аблозе Варшавы. Урэшце, у бітве пад Палонкай, гэта ў нас, ля Баранавічаў, разбіў маскалёў. Гэта ўжо падчас невядомай вайны. А вось ягоны бацька, Ян Пётр Сапега, ён не толькі ваяваў са шведамі, гэтым нікога не здзівіш, а быў актыўным удзельнікам нашай спецаперацыі на маскоўскім накірунку ў 1610-х. Гэта ж ён прапанаваў Ілжы Дмітрыю увайсці ў справу, перайшоў з жаўнерамі літоўска-маскоўскую мяжу, узяў Вязьму, а пасля ўжо прывёз Марыну Мнішак у Тушынскі лагер. Ягоныя жаўнеры прапаноўвалі самому Сапегу заняць маскоўскі стол. От было бы цікава. А памёр ён ад хваробы ў 1611-м у занятым нашымі сіламі маскоўскім Крамлі.
І такая гісторыя з кожным прадстаўніком рода. Няма такой вайны ВКЛ, дзе б не ўдзельнічалі сапегі. Цяжка знайсці такі еўрапейскі універсітэт, дзе б сапегі не вучыліся. Міхал Антоній Сапега перакладаў на польскую творы Вальтэра, а Александр Антоній пісаў працы па мінералогіі і хіміі, а яшчэ служыў у Напалеона. Часам сапегі выступалі з нечаканымі ініцыятывамі. Напрыклад, Богдан Паўлавіч па смерці Стэфана Баторыя прапанаваў на каралеўскі трон Рэчы Паспалітай маскоўскага цара Фёдора Івановича. Але і тут не ясна, ці гэта было ўсур'ёз, ці гульня на падвышэнне ставак з палякамі, нервы ім паказытаць. Галоўныя ўсены, сапегі, былі актыўнымі пасіянарыямі, яскравымі. Гэта зусім не той кніжны вобраз магнатаў, якія сядзяць на дупе ды прапіваюць ці праядаюць сваю радавую спадчыну. Канешне, пагуляць сапегі таксама ўмелі, асабліва, калі трэба было зрабіць уражанне на госця дыпламата, пусціць пыл у вочы. Вось апісанне з прыёму ў палацы сапегаў ужо ў апошнія гады Рэчы Паспалітай. 3 велізарныя салоны і некалькі крыху меншых пакояў усе былі заняты гасцямі. А колькі сталоў для гульні ў карты і колькі на іх золата, гэта толькі ў сне можна сабе ўявіць. Па салонах, па пакоях слугі бесперарыўна нешта разносілі. Баль быў вельмі пышны. Унутры кожны найменшы закуток асвятляўся свечкамі, якіх гарэла некалькі тысяч. Знадворку палац і двор ззяў ад каляровых лямпаў. А дзе гэта ўсё было? Канешне, ў Ружанах. Радавое гняздо сапегаў. Яшчэ канцлер Леў пабудаваў тут абарончы замак з 3 вежамі ў першыя гады 17 стагоддзя. Пазней гэта ўжо барочны палац, наш Версаль, бо яго планіроўка сапраўды нагадвала Версаль у Францыі. Бібліятэка, тэатр, капэла, опернгаус, нават музычна-оперная школа. Тут працавалі італьянцы, французы, ставілі оперы па творах Руссо, тут жа гасцяваў Станіслаў Аўгуст Панятоўскі. Палацы і бібліятэкі сапегаў былі ў Слоніме, Дзярэчыне, Кодані. Кнігазбор роду быў другім па велічыні з прыватных збораў ВКЛ пасля Радзівілаўскага. У Дзярэчыне, напрыклад, таксама быў тэатр, карцінная галерэя, археалагічны кабінет. Знакаміты, дзякуючы Караткевічу, Гальчанскі замак – гэта таксама рэзідэнцыя сапегаў. Быхаўскі замак – тое самае. Ды і нават сумна вядомы манастыр у Бярозе, тая самая Бяроза Картузская, пазней турма. Таксама ж спадчына сапегаў, бо яны запрасілі манахаў-картузіянцаў, збудавалі касцёл і кляштар. Ну і як? Горш за Радзівілаў? Думаю, не. Фатальныя няўдачы сапегаў пачаліся яшчэ да падзелаў Рэчы Паспалітай. Занадта часта яны аказваліся адныя супраць усіх. Магчыма, гонар не дазваляў пагаджацца там, дзе іншыя б пагадзіліся. Так у 1688-1700 ішла вайна сапегаў літаральна супраць усіх. Лічы, супраць усёй шляхты княства. Вайна скончылася крывавай бітвай пад алькенікамі і паразай роду. Ворагі зняважліва называлі сапегаў каролікі літоўскія, маўляў, хочуць усім кіраваць, як каралі на Літве. Далей, у паўночную вайну сапегі падтрымалі не манарха Рэчы Паспалітай, Аўгуста Моцнага, але Станіслава Ляшчынскага, які быў у хаўрусе са шведамі. Яно і не дзіўна, бо Аўгуст, мякка кажучы, паводзіў сябе паскудна, аддаў край на рабаванне маскавітам. Так ці інакш, гэта была чарговая параза, пасля якой род так і не аправіўся, хоць сапегі і надалей займалі высокія дзяржаўныя пасады ажно да канца 18 стагоддзя. Разборы ўладанняў сапегаў, а па факце рабунак, сталіся ўжо пасля разбораў Рэчы Паспалітай. Бо ясна, сапегі – мяцежны род. Падтрымалі Напалеона, хто б сумняваўся. Уладанні пачалі перацякаць у расейскую казну. Гэта гісторыя пра легендарны сапежанскі збор. Творы еўрапейскага жывапісу і мастацтва, зброя, трафеі, рэліквіі, узнагароды, старадрукі, археалогія. Частка паехала ў Эрмітаж. Нешта ў Акадэмію мастацтваў, у Гатчыну, у імператарскую публічную бібліятэку ў Пецербурзе. Цікавей, што Еўстафій Каэтан Сапега атрымаў прапанову ад Мікалая I
вярнуць канфіскаваныя маёнткі і зборы ўзамен на прысягу. Той паслаў яго да чорта і жыў далей на эміграцыі. Расіяне ж працягвалі рабаваць і вывозіць, то бок займаліся тым, што ўмеюць найлепш. У 1834 годзе Патоцкі пісаў пра Ружаны. Палацавы двор зарос травой, на якой пасвіліся козы. Фруктовыя дрэвы здзічэлі, сажалкі пазарасталі, каналы без вады. Будынкі перададзены пад фабрыку. У што ж ператварыліся гэтыя пакоі, напоўненыя ўсёй пыхаю захаду і ўсходу? Дзе той багаты збор рэдкіх кніжак, шыкоўная збраёўня? Дзе пакоі, у якія завітвалі прымасы, біскупы, канцлеры, гетманы, ваяводы, найпершыя магнаты ў краі? Быў яшчэ кароткі рэнесанс пасля краху царскай Расіі ў міжваеннай заходняй Беларусі. У 1918 быў створаны цэлы сіндыкат сапегі для Еўропы і Азіі на Беларусі. Таварыства, якое мела аб'ядноўваць камерцыйныя структуры, у тым ліку банкі і фабрыкі на нашых землях. Там жа, між іншым, працаваў і Антоній Борык, вядомы ўдзельнік слуцкага збройнага чыну. А кіраваў таварыствам Станіслаў Леў Сапега ваявода, які пэўны час падтрымліваў БНР грашыма. У 1923 савецкая Расія была вымушаная па умовах рыжскага міру аддаць частку скарбаў з сапежанскіх збораў у Польшчу, дзе і жылі ўласнікі. У 1933 у сапегаў атрымалася нават вярнуць Ружаны з дапамогай міністра замежных спраў Польшчы. Пачаліся працы па аднаўленні палаца з удзелам віленскіх кансерватараў. Але 1939 год. І зноў Расія, змрок і галеча. Няўжо канец? А ці чулі вы, што частка архіваў сапегаў зараз знаходзіцца ў Кеніі, у Найробі? Не чулі? Ці не апошнім публічным прадстаўніком роду быў Яўстах Северын Сапега. Ён нарадзіўся пад Гародняй. У 1939 ваяваў са зброяй у руках, трапіў у нямецкі лагер палонных. Пасля 1948 выехаў у Афрыку. Там гандляваў дрэвам, займаўся жывёлагадоўляй, нават арганізоўваў сафары. Ужо ў 90-х змог даехаць да Беларусі, агледзець колішнія ўладанні продкаў. Ды выдаў манаграфію «Сапежанскі дом», якая была перакладзена на беларускую ў 2017. За тысячы кіламетраў ад дому, праз сотні гадоў пасля росквіту і заняпаду сапегаў, чалавек застаўся верны сабе і свайму прозвішчу. Во як трэба. На сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты, чалом б'ю. Гонар і годнасць!